Вітаю! Зараз я распаведаю вам пра Focus Structure Tool. Гэта дадатак, які я і моя каманда зараз распрацоўваем. Ідэя ў тым, каб зрабіць дадатак, які будзе дапамагаць студэнтам і даследавацелям, каб хутчэй працаваць з інфармацыяй і каб было гэта вельмі комфортна. Вы можете адчуваць сябе Тоні Старкам, які создае новы элемент, калі вы карыстаецесь нашим прилажэннем. Яно называецца Focus Structure Tool, таму што ёсць функцыі фокуса і структурирования інфармацыі, і гэта асноўныя прынцыпы ў гэтым прилажэнні. На данном сайте подробно написано гэта у гэтым разделе Project Description. Я здесь у гэтым короткім відео толькі лишь расскажу про основные функции і як выглядае прилажэнне. Вось тут мы бачым прев'ю, як яно выглядае. Под структурированием мы маем на увазе, что у нас есть шмат статей ці кніг, і у іх есть шмат глав, і проект, над которым ідзе праца, гэта усе гэтыя кнігі, усе файлы, якія вы самі пісалі, яны ўсе ў адной структуры, і мы можам выбегаць часткі гэтага проекта у одно окно, і гэта больш комфортна, чым скролліць, напрыклад, усе кнігі. І гэта пазваляе иметь один большой PDF-файл. Тут у данном прыкладу менш чым 1000 сторонок у ім, аднак можна здесь няма ограничений по количеству сторонок. Вось. І гэта вельмі удобна, тому што калі мы хочам разобрацца у тым, як нешта працуе ў навуке, шмат статей есть, шмат кніг, і вось у адным прилажэнні можна вельмі удобна менять их, переструктурировать, глядзець то, что внутри их без скроллинга, и тому фокус больше. Вот, фокус гэта вельмі важно в нашем приложении. Коротко можно сказать, что приложение это PDF-viewer, LaTeX редактор. LaTeX это код, якія конвертируются потом у формулы, и файл Explorer в одном приложении, одним додатку. Зараз я распаведаю самые важные функции, якія тут есть. Первая важная функция это графичное представление ответов штучнага інтэлекту. Вось, гэта важно, тому что калі мы можем переключаться по отказам, які ён дае, мы хутчэй работаем з інфармацыяй, мы можем также сохранять гэта ў структурированной форме. Як тут, напрыклад, я спытаў про один раздел, адразу создаецца нейкі раздел з дыскусіяй, і вся дыскусія ў структурированной форме сохраняется, и можно открывать ее и працаваць больш зручна, чым просто ў формаце чата. Наступная функция — гэта функція, якая качае статьи, спампоўвае статьи, ці кнігі, якія працытированы. Гэта можа сэкономіць час або тыдзень працы, тому что аўтаматычна будет поиск и автоматичная загрузка и конвертация у текстовый формат. А текстовый формат вельмі важен, потому что потом им можно працаваць, модифицировать, копировать весь текст, добавлять комментарий, и таких функций у нас шмат у нашем додатку. Апошняя функция, якую я хотел бы презентовать, это функция про connections, то есть связи между статьями, и так само про вывод информации. Про вывод я пасля распаведаю. Connection працуе наступным чынам.
мы можам выдзеліць нейкае месца, нейкую формулу ў статье і спытаць, як она связана з чымсьці ў іншых статьях. І штучны інтэлект прасканіруе весь проект і скажа, што вось гэта место звязана з вось гэтым местом і пакажа, як канкрэтна напіша адказ, як яны звязаны. Мабыць, одна формула выводзіцца з іншай, ці это одна і тая ж формула ў іншым форме. Функцыя вывода працуе падобным образом, толькі яна адказвае на пытанне, як вывесці гэту формулу. То есть, калі написано, што такая-то формула ў статье бярэцца з іншай статьі, то штучны інтэлект сканіруе іншую статью і кажа, што вось гэта формула бярэцца з той конкретно такой-то формулы у цытіруемай статье, і вось вывод, які зможа ён напісаць, такі і будзе. Ось. І шмат другіх функцый ёсць тут, напрыклад, менеджмент праекта, каб чётка бачыць шагі, якія былі зроблены, якія могуць быць зроблены, каб дайсці до рашэння задачы, или функція, якая фіксуе LaTeX багі. То есть, калі код, які тут працуе, які будзе канвертироваться ў PDF, калі ён мае памылку, то гэта памылка можа быць аўтаматычна зафіксавана без усякага капіравання ў аддзельны чат. Вот. Вось. І зараз я завершу гэту прэзентацыю на прыкладах. Вось у меня есть один прыклад. Гэта праект, які можа быць зроблен у гэтым дадатку. І гэта праект для адукацыі, каб лепей ведаць, што здаецца у адным з раздзелаў фізіцы. Вось, напрыклад, кандэнсіраваныя срэды, і вось так вот выглядае праект. Гэта шмат страніц. Страніц шмат, таму што шмат кніг у гэтым праекце. Ён пачынаецца з асноўных формул, якія і асноўных сцверджанняў, якія наиболее полезныя, і вось іх можна мець перед вачыма і што модифицировать. Вось. Зачем гэта нужно? За тым, чтобы працаваць з наступным раздзелам у гэтым праекце. Гэта раздзел пра задачы. Вось можна іх рашаць і практыкавацца. У нас шмат ёсць задач, якія ўжо былі рашаны, і вось такі каталог позволіць на них фокусироваться і не теряться. Вось. У цэлым гэты дадатак робіць такую структурыраваную тэорыю, з якой можна працаваць і вось так і вывучаць усё і не теряцца у інфармацыі. Наступны проект і апошні, які я у прыклад хочу прывесці, гэта проект для исследавання. Ён вельмі падобен на проект для адукацыі, таму што вось, напрыклад, тут ёсць раздзел з асноўнымі формуламі, якія таксама можна вельмі проста выдзяляць з тэорыі, якую вы вывучаеце. Но, однако, тут есть больше, например, раздел с менеджментом, где можно фиксовать список справ, які треба зробити. Ось, можно так само прописывать свою теорию, но что больше важно и что каждый день будет использоваться, это функции комментариев. Гэта шмат удобнее, чым пісаць гэта ў тэкставым фармаце, праз гэта прылажэнне. Можна аўтаматычна дабаўляць усе каментарыі і ўсе пытанні, якія возникаюць пра тэорыю, і такім образом потым создаваць міні-раздзельчык, дзе фокусироваться на ответах на гэтыя пытанні. І таксама, калі штучны інтэлект адказвае, можна і адказ сохраняць. Таким образом, вось гэта такая адзіная платформа для працы з інфармацыяй, і яна будзе маць шмат спецыфічных функцый, якія памогуць
вельмі. Вось, і гэта наша каманда, гэта я, Юрый. Я бы хацеў завяршыць на такой аналогіі, што па сутнасці мы распрацоўваем офіс Альберта Эйнштейна у вас у хаце. Вось гэта фотаздымак офіса Альберта Эйнштейна. Ён мае таксама ключавыя формулы, з якімі ён працуе. Ён мае свае запісы, і яны пад рукой у яго, і доступ к ним вельмі хуткі. І астатнія статьі таксама у даступнасці да яго. Па патрэбнасці яны нейкім чынам структурыраваны, па патрэбнасці ён можа глядзець у іх. І вось такі наш весь праект, толькі здесь, як мы бачым, не так уж зручна працаваць, а у нас усё ў цифровой форме. Можна паехаць у любую іншую краіну і продовжыць працаваць як дома. Вось, дзякуй за ўвагу, усяго добрага.